папялушкі ў прынцэсу, з вечна занятай мамы ў шчаслівую. Такія мэты дабрачыннай трансфармацыі для так званых моцных мам, якія выхоўваюць асаблівых дзяцей. Стваральнікі дабрачыннага сацыяльнага праекта — установа «Свабодная прастора». Добрую ідэю увасабляць пачалі крыху больш за месяц таму. Вынік надзвычайны. Ужо звыш 200 жанчын сталі больш шчаслівымі. Аўтары ідэі — тры маладыя мамы. Што ёсць жаночыя праблемы і што дапаможа іх вырашыць, ведаюць як ніхто. Потому что мы такие же мамы. У нас тоже особенные дети, у наших волонтеров, у нас мы вообще, в принципе, вот втроем начинали. Вот. Ну, а потом нас поддержали люди, мастера поддержали, очень много мастеров поддержали на самом деле по городу Гомелю. Мы не ожидали. Удзельніц праекта дапамагаюць знайсці і аб'яднаць сацсеткі. Здзяйсняць дабро выклікалася цэлая каманда б'юці-майстроў і ўладальнікаў салонаў прыгажосці. На дадзены момант іх ужо больш за 50. Забыцца пра справы надзённыя і стаць хоць крышачку шчаслівей мамам яны дапамагаюць бясплатна. Сацыяльная каманда распрацавала для жанчын цэлы спектр радасных мерапрыемстваў. Гэта і паходы ў салоны прыгажосці, і на майстар-класы, можна і ў тэатр. Я неравнодушна к деткам, которые с ограниченными способностями, поэтому я просто от всей души оказываю свои услуги. У меня в клиентах уже есть такие мамы. Выделяю несколько окошек в месяц для мам, для детей. И оказываю эти услуги бесплатно, потому что мне так хочется, мне это приятно. Я считаю, что добро это спасет мир. Адна з падзей у жаночай супольнасці зараз — гэта прэзентацыя праекта. Яна ўключае гульні, віктарыны, танцы і шмат смачнага. Усё ад неабыякавых спонсараў. Падтрымалі праекты гомельскія пісьменнікі. Паэт Васіль Кузняцоў, натхніўшыся цудоўнай ідэяй, напісаў для маці з асаблівай місіяй гімн. Па задумцы стваральнікаў дабрачыннага праекта — пашырыць гарызонты. Ірына Драбышэўская, Васілій Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».